Ціхановская зараз для Украіны з'яўляецца, скажем, адным са сцэнароў. Што я маю на ўвазе, што, напрыклад, калі Лукашенко ўсё ж такі там увяжацца ў вайну, да, альбо нешта іншае зробіць, то Украіна можа пайсці вызваляць, скажем так, Беларусь ад дыктатуры, так, і прывесці, скажем так, на танку Ціхановскую, сказаць сваім заходнім партнёрам: вось, глядзіце, мы прывезлі ў Беларусь дэмакратыю на танку. Яны задэкларавалі, што гатовыя да таго, каб, скажем, прывесці, калі спатрэбіцца, сваімі рукамі новую ўладу ў Беларусі. Гэта якраз такі, па сутнасці, той варыянт, які мы пабачылі у Курскай вобласці ў мінулым годзе. Такі сцэнар разглядаўся. Ён быў даволі верагодны яшчэ ў мінулым годзе, калі украінцы вельмі паспяхова правялі аперацыю ў Курскай вобласці, і Лукашенко гэта страшэнна напужала. Тады менавіта пачаліся будаўніцтва спецыяльных абарончых вузлоў у Гомельскай вобласці і ў Берасцейскай вобласці.